Уладзімір Мазго. Урок для сарок. Першакласніцы сарокі запазніліся на урокі і трашчаць над борам. Сорам, сорам, сорам. Разбяруць усе дзясяткі, сёння ў школе лісяняткі. Нам зусім не застанецца, бо праспалі мы, здаецца. А чаму яны праспалі? Птушкі гэтага не зналі, хоць у тым няма сакрэту, як знайсці прычыну гэту. Тут віною тэлеграф, дзе працуе дзяцел птах. Тэлеграф лясны зламаўся, без навін народ застаўся. А пакуль ішоў рамонт, столькі выпала турбот. І ў сарок таксама драма. Не паспела тэлеграма папярэдзіць іх у час, што сягоння ў першы клас запрашаюць там на урок. Рана-рана усіх сарок. Тэлеграма выйшла бокам, заклапочаным сарокам. Навіну не атрымалі, першы урок яны праспалі. І трашчаць над борам. Сорам, сорам, сорам. Больш няма марокі, бо навіны ўсе з той пары сарокі носяць на хвасце.